Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. 17 верасня беларусы адзначаюць самае маладое дзяржаўнае свята – Дзень народнага адзінства. Святочныя мерапрыемствы праходзяць і ў нашым горадзе. Вілейшчына адсвяткавала дажынкі. Хлебаробу ушаноўвалі ў аграгарадку Ілья. Чацвёртая перамога ў экстралізе. Дынамо Маладзечна двойчы абыграла смаленскі Славуціч. 17 верасня беларусы адзначаюць самае маладое дзяржаўнае свята – Дзень народнага адзінства. Яно прымеркавана да пачатку вызваленчага паходу Чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь у 1939 годзе, у выніку якога падзелены па ўмовах рыжскай мірнай дамовы беларускі народ зноў уз'яднаўся. Дзякуючы гэтаму наша краіна здабыла тэрытарыяльную цэласнасць і нацыянальнае адзінства. У святочны дзень, а таксама напярэдадні гэтай даты праходзяць шматлікія мерапрыемствы, ушанаванні і ўзнагароджанні лепшых, дыялогавыя пляцоўкі, патрыятычная акцыя, аўтапрабегі і флэшмобы. А ва ўстановах адукацыі 17 верасня пройдзе адзіны ўрок, прысвечаны Дню народнага адзінства. Святочныя мерапрыемствы праходзяць і ў нашым раёне. Прадстаўнікі раённага аб'яднання прафсаюзаў, раённага савета ветэранаў і дэпутаты ў гонар Дня народнага адзінства правялі аўтапрабег па маршруту Маладзечна-Берадзінская. Падрабязнасці ў нашым наступным сюжэце. Правядзенне патрыятычных аўтапрабегаў па дарогах Маладзечаншчыны напярэдадні дзяржаўных святаў і важных дат у календары гэта ўжо стала добрай традыцыяй. У панядзелак удзельнікі мерапрыемства пачалі свой маршрут ад палаца культуры Маладзечна, а першым прыпыначным пунктам стала брацкая магіла воінаў, партызан, партыйных і савецкіх работнікаў па вуліцы Драздовіча. Наш автопробег проходит под лозунгом «Склоняя головы, мы помним». Мы не случайно стартуем от братской могилы. Ровно 60 лет назад здесь было захоронено 385 воинов, павших в годы Великой Отечественной войны. А 26 июня 1965 года здесь были перезахоронены воины и партизаны, которые пали в освобождении за город Маладзечна 5 июля 1944 года. В 1975 году здесь были перезахоронены останки советских политических активистов. На маршруце па ходу аўтакалоны 5 прыпынкаў, помнікі і абеліскі. Яны як сведкі гістарычных падзей, якія адбываліся ў розныя часы на нашай зямлі. Хвіліна маўчання і букеты кветак на халодных гранітных плітах, як даніна памяці тым, хто аддаваў свае жыцці за наш сённяшні дзень і дзень заўтрашні. У палачанах удзельнікі аўтапрабегу правялі мітынг ля помніка загінуўшым землякам з удзелам мясцовых школьнікаў, прадстаўнікоў гаспадаркі і органаў улады, жыхароў вёскі. День народного единства – это самый молодой праздник, но он настолько стал для нас родным, настолько стал для нас главным праздником, потому что для нас народное единство – это национальная идея белорусов. Народное единство – это триада исторического, героического прошлого, созидательного настоящего и, конечно же, стабильного, мирного будущего. Сёлета ў Беларусі адзначаецца шмат знакавых дат. Это 80 год з дня вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, 30годдзе інстытута прэзідэнцтва ў нашай краіне, 85 год уз'яднання народа ўсходняй і заходняй Беларусі. Пра ўсе гэтыя падзеі вучням расказваюць настаўнікі ў школах на уроках. А ў той жа палачанскай сярэдняй школе сёння развіваецца такая форма работы, як краязнаўства. І дзеці і падлеткі з цікавасцю займаюцца пошукавай работай, вядуць летапісы гісторыі сваёй малой радзімы. Беларускі краязнаўчы гурток «Пошукі» на нашай школе дзейнічае на працягу больш за 20 гадоў. У гэтым годзе у гуртку налічваецца 12 чалавек. Мы займаемся в асноўным гэта пошукамі магіл загінулых салдат, якія ёсць на тэрыторыі нашага палачанскага сельскага савета. Таксама неўлічанымі помнікамі, якіх няма на сённяшні дзень у раённа-кадастравай карце і, напэўна, рэспубліканскай. Вот мы шукалі зусім нядаўна 2 такія магілы нядомым салдатам і змяцілі іх на рэспубліканскую кадастравую карту. Таксама у мінулым годзе мы занялі другое месца ў рэспубліканскім конкурсе маршрутамі памяці, маршрутамі адзінства. І нашы гурткоўцы бясплатна ездзілі ў лагер Зубраняка, які знаходзіцца на Нарачы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.
І паспаборнічаць, і пасябраваць. У лядовым палацы горада Маладзечна адбыўся спартыўны турнір, удзел у якім прынялі каманды працуючай моладзі з калектыву Вілейкі і нашага горада. Усе яны з'яўляюцца членамі сваіх раённых арганізацый рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Падобныя мерапрыемствы ўжо праходзілі і раней, але з удзелам каманд Маладзечанскага раёна. Турнір прысвячаўся Дню народнага адзінства. Спартсмены паказвалі свой спрыт і майстэрства ў 7 вясёлых эстафетах, а балельшчыкі маглі прынесці дадатковыя балы камандам за правільныя адказы ў віктарыне на спартыўную тэматыку. Арганізатары мерапрыемства – актывісты раённай арганізацыі «Белая Русь» Маладзечанскага раёна. Абедзве каманды атрымалі салодкія прызы і станоўчы зарад эмоцый, а перамогу святкавалі господары. Команда нашего Вилейского района, она состоит из людей разных профессий, разных организаций, предприятий. Но нас объединяет одно – это любовь к нашей родине, патриотизм. И вот эти вот встречи, они дают нам очередной толчок для того, чтобы встречаться еще больше и больше. Спорт дает возможность поднять физическую форму, не расслабляться и в то же самое время дает заряд положительных эмоций, что в наше время просто необходимо для, я считаю, для всех белорусов. И это несет, то есть и зрители на трибунах получают положительные эмоции от соревнований. И таким образом мы все вместе в преддверии большого праздника сплочаемся и становимся таким большой настоящей семьей, как поется у нас в гимне. Хлебаробаў Вілейшчыны ушаноўвалі ў суботу на раённых дажынках. Свята прайшло ў аграгарадку Ілья. На вуліцах населенага пункта размясціліся тэматычныя падворкі, гандлёвыя рады, фотазоны і інтэрактыўныя пляцоўкі. Галоўнай падзеяй стала цырымонія ўзнагароджання лепшых працаўнікоў аграпрамысловага комплексу Вілейскага раёна. Працягне тэму наш сюжэт. Дажыначкі, дажыначкі, звініць пяе вышынь, як песня над краіначкай сяляцкае душы. Дажыначкі, дажыначкі, паўнюсенькі абрус, сваіх гасёчкаў міленькіх частуе Беларусь. Душэўна і гасцінна. Так стартавалі на Вілейшчыне раённыя дажынкі. У гэты раз на свята ўсіх сабраў аграгарадок Ілья. Да дажынак тут адрамантавалі многія аб'екты, прывялі ў парадак дарогі. Ужо да пачатку свята ў цэнтры аграгарадка размясціліся гандлёвыя рады, фудкорты. Усюды бойка ішоў гандаль, а гасцей свята вабілі апетытныя водары пачастункаў. Да свята рыхтаваліся не толькі сельгасарганізацыі, але і установы культуры, адукацыі. Вас сегодня встретит сам Василий, лучший хозяин. Он знает, что такое настоящая деревенская жизнь. 2024 год у нас год качества. И именно у Василия самые качественные продукты на столе. Не пожалеете. У цэнтры аграгарадка размясціліся фотазоны, інтэрактыўныя і гульнявыя пляцоўкі. А галоўны герой свята, працаўнікі сельгасарганізацыі Вілейскага раёна, падрыхтавалі свае падворкі. Традыцыйна на дажынках праходзіць конкурс на лепшы падворак. І тут работнікі гаспадарак імкнуцца максімальна праявіць крэатыўнасць. Мы представляем филиал «Бубны». Чым будем сегодня на дажинках здзіўляць паважаных гостей? Мы выращиваем экспериментальную огороднину. Можно подойти почаставаться. У нас есть чароўны заяц, які выконвае усе жаданні. Але не бесплатно, только за гроши. А яшчэ у нас пчелки ёсць чароўныя. Яны не робяць мёд, яны робяць чароўнае варэнне з сапраўднага шчасця. Рыхтавалі касцюмы, песні, а галоўнае шчодрыя пачастункі, якімі багатая вілейская зямля. Журы, у складзе якога ганаровыя госці свята, абыходзілі падворкі, ацэньвалі творчы падыход і з задавальненнем частаваліся. Спяваем славу хлебаробчай справе. Под такім дэвізам стартавала урачыстая цырымонія ўзнагароджання лепшых аграрыяў Вілейскага раёна. У
У раённым спаборніцтве за дасягненне высокіх паказчыкаў на ўборцы ўраджаю збожжавых і зернебабовых культур трэцяе месца заняла аграфірма «Илья». Другое – адкрытае акцыянернае таварыства «Нарачанскія зоры», а лідарам прызнаны філіял «Бубны» УП «Мингаз». В нынешнем году мы намолотили 14 тысяч тонн рапса, более 50 тысяч тонн зерновых колосовых культур. Наилучших результатов достигли это филиал по производству сельскохозяйственной продукции унитарного предприятия «Бубны», который получил 51,8 центнера зерна с гектара. ОАО «Нарачанские зоры», которые получили более 41 центнера урожайность зерновых культур с гектара. Также неплохих результатов в этом году достиг ОАО «Агрофирма Илья», которая занимается выращиванием зерновых культур по безотвальной технологии производства, которая тоже в этом году достигла урожайности 27,1 центнера с гектара зерновых культур. На сегодняшний день аграрии продолжают уборку еще гречихи. Убран также яровой рапс, который в этом году также получена неплохая урожайность ярового рапса, составила 20 центнеров с гектара. Самы вялікі ўклад у вілейскі каравай 2024 года унеслі працаўнікі адкрытага акцыянернага таварыства «Новая Вілія». Тут намалочана амаль 16 тысяч тонн збожжа. Традыцыйна у ліку лепшых і работнікі адкрытага акцыянернага таварыства «Нарачанскія зоры». Мы получили второе место в целом по району. И я думаю, что и в следующем году мы не сделаем меньше, чем в этом году. Наш коллектив довольно много людей имеет. Они все трудоспособные, трудолюбимые люди. И благодаря им мы сегодня получаем награды на нашем празднику Дожинки 2024 года. Средняя урожайность у нас 40,5 центнера с гектара, 36,5 центнеров озимого рапса получили и намолотили более 7 тысяч тонн зерна в целом по хозяйству. Заслужаныя ўзнагароды, ганаровыя граматы, падзякі атрымалі камбайнеры, вадзіцелі, аператары зернесушыльных установак, галоўныя аграномы, інжынеры. Віншавалі аграрыяў начальнік камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні Мінскага аблвыканкама Сергей Прымаченко, старшыня Вілейскага райвыканкама Анатоль Завадскі, прадстаўнікі дэпутацкага корпусу, прафсаюзных аб'яднанняў і іншыя. Многіх на працягу свята цікавіла пытанне, для каго ж прызначаны новенькі аўтамабіль «Белджы», прыпаркаваны ля галоўнай сцэны. Кампанія «БК Мілк», якая аб'ядноўвае 8 сельгаспрадпрыемстваў па ўсёй рэспубліцы, у тым ліку і адкрытае акцыянернае таварыства «Новая Вілія», паабяцала той сваёй гаспадарцы, якая першай дасягне высокай ураджайнасці рапса, падарыць аўто. Лепш за ўсіх з гэтай задачай справіліся ў Вілейскім раёне. І вось ключы ад аўтамабіля у галоўнага спецыяліста па вытворчасці ААТ «Новая Вілія». «Новая Вілія» работает уже 4-й год. Высокая урожайность достигнута, так сказать, не только моими усилиями, усилиями всего коллектива. Тех, кто начинал сеять, обрабатывать, защищать рапс. Также комбайнеров, которые убирали. Ну и свой, конечно, вклад непосильный внес, как специалист, как отработал технологию. Ну вот это все в совокупе с природой и с правильным применением средств защиты растений все это и окупилось. Сегодня мы вот благодаря этому всему имеем возможность получить новый автомобиль. А знали, что вот победителю автомобиль подарят? Нет, это была интрига. Это руководство так решило, да, это было негласно, как бы оговорено, что будет автомобиль, но до последнего не верил. Адзначыла кампанія і рэкардсменаў па ўборцы перавозцы збожжа. Ім падарылі халадзільнікі і тэлевізар. Таксама падчас свята падвялі вынікі конкурсу караваяў саламяных кампазіцый. Лепшы падворак у філіяла «Бубны» УП «Мингаз». Дарэчы, лепшы аграном района таксама працуе ў бубнах. Заняли первое место как по уборочной, так первое место я занял как главный агроном среди всех агрономов по району. На этом мы думаем останавливаться не будем. Будем стремиться к лучшему, удержать свой показатель. Яшчэ адзін важны момант – перадачы эстафеты правядзення дажынак. Гаспадар цяперашняга свята, старшыня Ільянскага сельвыканкама Александр Мікуцкі перадаў гэта ганаровае права аграгарадку Даўгінава, які стане сталіцай раённага свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2025. А свята сёлетняе завяршылася вялікім канцэртам, дыскатэкай і феерверкам. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Чацвёртая перамога ў экстралізе. «Дынамо» маладзечна працягвае пераможную серыю. У пятніцу нашы хакеісты ў хатнім матчы абыгралі смаленскі «Славуціч» з лікам 6-2.
У нядзелю каманды сустрэліся зноў. Перамаглі дынамаўцы з лікам 2-1. У гэты раз перамога далася цяжэй. У асноўны час нашы хакеісты не змаглі здолець сапернікаў. Першы перыяд скончыўся без забітых шайбаў. У другім нашы хакеісты вырваліся наперад, закінуўшы шайбу на 25-й хвіліне. Аднак супернікі ў гэтым жа перыядзе лік зраўнялі. У фінальным адрэзку гульні пераможцу вызначыць не ўдалося. Матч працягнуўся ў авертайме. На 4-й хвіліне дынамаўцы забілі і забяспечылі сабе перамогу. У гэту пятніцу і нядзелю наша каманда гуляе ў Баранавічах, дзе сустрэнецца з хакейным клубам «Авіятар». Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.